Калі Ісус сышоў з гары, вялікае мноства людзей ішло за ім следам. І вось пракажоны, падышоўшы, пакланіўся яму, кажучы: « Госпадзе, калі хочаш, можаш мяне ачысціць. І працягнуўшы руку, дакрануўся да яго Ісус, кажучы: « Хачу, будзь ачышчаны. І зараз быў ачышчаны ад праказы яго. І гаворыць яму Ісус: « Глядзі, нікому не расказвай, але ідзі, пакажыся святару ды прынясі дар, які загадаў Майсей на сведчанне ім. А калі Ісус увайшоў у Кафарнаум, падышоў да яго сотнік, просячы яго і кажучы: « Госпадзе, мой слуга ляжыць дома спаралізаваны і моцна пакутуе. І гаворыць яму Ісус: « Прыйду і аздараўлю яго. І адказваючы, сотнік гаворыць: « Госпадзе, я не варты, каб ты ўвайшоў пад дах мой, але скажы толькі слова, і паздаравее слуга мой. Бо і я, чалавек пры ўладзе, маю пад сабой жаўнераў. Кажу аднаму ідзі, і ён ідзе, і другому прыйдзі, і ён прыходзіць, і свайму слузе рабі гэта, і ён робіць. Пачуўшы гэта, Ісус здзівіўся і сказаў тым, што ішлі за ім: « Сапраўды кажу вам, ні ў кога не знайшоў я такой веры ў Ізраэлі. Але кажу вам, што многія прыйдуць з усходу і з захаду і ўзлягуць з Абрагамам, Ізаакам і Якубам у валадарстве нябесным. А сыны валадарства выкінуты будуць у цемру вонкавую, там будзе плач і скрыгатанне зубоў. І сказаў Ісус сотніку: « Ідзі, і як уверыў, хай так станецца табе. І быў аздароўлены слуга ў тую ж гадзіну. А калі Ісус зайшоў у дом Пётры, убачыў цешчу яго, што ляжала ў гарачцы. І дакрануўся да яе рукі, і гарачка пакінула яе, і яна паднялася і паслугавала ім. Калі ж надышоў вечар, прывялі да яго многіх апанаваных дэманамі, і ён выганяў духаў словам, ды аздараўляў усіх немачных, каб збылося тое, што сказана было прарокам Ісаем, які казаў: « Ён узяў на сябе немачы нашыя і панёс хваробы. Ісус, бачачы навокал сябе вялікае мноства людзей, загадаў плыць праз мора. І адзін кніжнік, падышоўшы, гаворыць яму: « Настаўнік, і я пайду за табой следам, куды б ты не пайшоў. І кажа яму Ісус: « Лісы маюць норы і птушкі нябесныя гнёзды, а сын чалавечы не мае дзе галаву прытуліць. Тады іншы з вучняў яго гаворыць яму: « Госпадзе, адпусці перш мяне пайсці і пахаваць бацьку майго. Але Ісус гаворыць яму: « Ідзі за мной і пакінь мёртвым хаваць сваіх мёртвых. І калі ўвайшоў ён у лодку, за ім следам увайшлі вучні яго. І вось узнялася вялікая бура на моры, так што лодка захліствалася хвалямі, а ён спаў. І падышлі яны і абудзілі яго, кажучы: «Госпадзе, ратуй нас, мы гінем!» І ён сказаў ім: «Чаму вы так палахлівыя, малаверныя?» Затым, падняўшыся, загадаў вятрам і мору, і наступіла вялікая ціша. А людзі дзівіліся, кажучы: «Хто ж ён, што і вятры, і мора яго слухаюць?» А калі ён пераплыў праз мора ў краіну Гадарэнскую, выйшлі насустрач яму двое апанаваных дэманамі, якія выходзілі з магіл і такія страшныя, што ніхто не мог праходзіць гэтаю дарогай. І вось яны закрычалі, кажучы: «Што табе да нас, Ісус, Сын Божы? Ці ты прыйшоў сюды дачасна мучыць нас?» Пасвіўся ж недалёка ад іх вялікі статак свінняў. Тады дэманы прасілі яго, кажучы: «Калі выганіш нас, пашлі нас у гэты статак свінняў». І ён гаворыць ім: «Ідзіце». І тыя, выйшаўшы, перайшлі ў свінняў. І вось увесь статак з імпэтам кінуўся ў мора са стромы і патануў у вадзе. Пастухі ж уцяклі і, прыйшоўшы ў горад, паведамілі пра ўсё і пра тых, што былі апанаваныя дэманамі. І вось увесь горад выйшаў насустрач Ісусу і, убачыўшы яго, прасілі, каб ён адышоў ад іх межаў.